Вось ён, адзін з галоўных інструментаў расейскага ціску на захад. Менавіта з ягоным выкарыстаннем нелегальныя мігранты ломяцца ў краіны Еўразвязу пры падтрымцы Крамля. Якая мэта Масквы ў гібрыднай вайне супраць захаду і што за ролю у гэтым мерапрыемстве падрыхтавалі Лукашэнку? Паважанае спадарства, добры вечар. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч, і зараз мы раскусім планы дыктатараў. Апынуўшыся перад Пуціным, што ты яму скажаш? Это будет прорыв. Прарыў, а дакладней, спроба прарыву адбылася праз 2 месяцы. У лістападзе 21 нерэгулярныя мігранты штурмавалі плот, што аддзяляе Польшчу ад Беларусі. Польскіх памежнікаў закідалі камянямі. У адказ тыя ўжылі вадамёты і святлошумавыя гранаты. Праз некалькі дзён Лукашэнка нервова аднекваўся ад развязанага ім міграцыйнага крызісу. Вы перестали выходить на контакт и работать. Не хотите — не надо. Мы без вас будем решать эту проблему так, как получится. Атрымалася няблага, вось толькі не ў менскага дыктатара, а ў Польшчы, а разам з ёй і ў Літвы і Латвіі, краінаў, якія Лукашэнка таксама спрабаваў закідаць мігрантамі. Сам жа ён амаль што святы, нібы занепакоены іхным лёсам, стварыў часовы лагер, які наведаў адзін раз. Вчера был рейс. Пэўная агіда чытаецца на твары, бо не гэтага чакаў, беручы тысячы долараў за магчымасць прыехаць у Менск і абяцанкі без праблемаў трапіць у Еўропу. План быў просты і агульны з Пуціным: атруціць Еўразвяз мігрантамі ды вымусіць тамтэйшых палітыкаў пайсці на зняццё санкцыяў і вяртанне свабоднага гандлю пад такім ціскам. Хочу, чтобы все знали, мы-то здесь совершенно ни при чем. Так вот на нас все пытаются по любому поводу и вообще без всякого повода какую-то ответственность возложить. З Сірыі, Афганістану, Іраку ды яшчэ шэрагу краінаў мігрантаў у Беларусь дастаўлялі рэйсамі расійскага аэрафлоту. З рэжымамі тых жа Афганістану ды Іраку Лукашэнка такіх сувязяў, як Расія, на той час яшчэ не меў. За крызісам у роўнай ступені з афіцыйным Менскам стаіць Крэмль. Даже если какие-то авиакомпании это делают, это никоим образом не противоречит никаким нормам международным. Еўропа атачылася плотам, і крызіс не да канца, але сцішыўся да восені 23, калі Расія пайшла тым жа метадам у бок Фінляндыі. Конечно, сейчас, когда Финляндия стала членом НАТО и когда военная инфраструктура НАТО будет уже заходить внутрь Финляндии, ну, для нас это будет представлять угрозу. Для гэтага Расія сцягвае войскі на фінскую мяжу. Непрыкрыты шантаж і пагроза краінам НАТО палягае яшчэ і ў тым, што на фоне ўсяго гэтага Крэмль разам з Менскам зноў дастае карту ядравай зброі. Александр Григорьевич, не можем не спросить, доставлены все заряды ядерные в Белоруссию к концу года? Слушай, ну давно. У медыях са спасылкаю на розныя замежныя выведкі з'яўляецца паведамленне пра тое, што Пуцін рыхтуецца да вайны з НАТО. Пра гэта гаварыў і вярхоўны прадстаўнік ЕЗ Жузеп Бурэль. На што геніяльны менскі дыпламат прасіпеў ва ўласным стылі. Слушай, ну это дур. Это человек дурной просто, понимаете? Міграцыйны крызіс — гэта толькі частка гібрыднай вайны, якую Расія і Беларусь вядуць супраць захаду. Сеткі шпіёнаў, інфармацыйная ды інтэрнэт-прапаганда, праплочаныя блогеры і эксперты нават у такіх моладзевых сацсетках, як TikTok. Усё гэта рукі двухгаловай дыктатуры. І менавіта гэтую тэму сёння разам з намі будуць абмяркоўваць нашыя госці. Рэдактар «Беларускага штогодніку» Вадзім Мажэйка. Добры вечар. Прывітанне. Журналіст праекта «Можем объяснить» Ілья Даўлятчын. Добрый вечер. Алена Кудзько, віцэ-прэзідэнт Глобсек. Прывітанне. І моя цудоўная сувядучая Вольга Старасціна. Добрый вечер. Вадзім, як думаеце, дык ці хоча Лукашэнка вось асабіста паўтарыць той же самы фінт з міграцыйным крызісам, які ён ужо рабіў, не без падтрымкі Крамля, канешне ж, вось у цяперашняй сітуацыі, якую мы назіраем вот у дадзены момант, асабліва з улікам тых падзей, якія адбываюцца внутры Еўрапейскага звязу? Я б сказаў, што з міграцыйнага крызіса кожны бок, канешне, зрабіў свае высновы. І з аднаго боку, так, Европа таксама пабачыла, што як можна рабіць, як да такого рыхтавацца, як можна Менск ціснуць. Але, канешне, Лукашэнка і Пуцін, яны таксама пабачылі, як такім чынам на Еўропу ціснуць, бо сапраўды пытанне ж непростае. Адна справа, калі на мяжу ідуць там вагнараўцы, кажуць там пра нейкія экскурсіі ў Жэшаў. А іншая справа, калі імігранты, пытанне больш гуманітарнае, не такое ўжо зусім чорна-белае. І, канешне, гэта можа быць такім маральным ціскам на Еўропу, спробай раскалваць грамадства, правакаваць унутраныя палітычныя крызісы. В прынцыпе, ўсё як Крэмль любіць. І для Лукашэнкі гэта, канешне, таксама можа быць спробай, бо мы бачым вось зараз, я б сказаў па шчырасці, беспадстаўныя спадзевы Менска, што быццам бы з новым польскім урадам нешта зменіцца ў палітыцы Польшы, быццам з імі атрымаецца лепш працаваць. І вось калі у Менску таксама зразумеюць, што гэтыя чаканні цалкам беспадстаўныя, на жаль, цалкам магчыма, што могуць нейкія элементы памежнага крызіса, менавіта з мігрантамі, паўтарыцца, бо адна справа правакансерватыўны ўрад, якому апрыёры прасцей вось так жорстка рэагаваць на мігрантаў, іншая справа урад леваліберальны, цэнтрысцкі, які сапраўды мусіць, пэўна, болей гэты гуманітарны аспект улічваць, ну, прынамсі у тэорыі. І таму тэарэтычна так, паўтарыць вось такі крызіс, такого кшталту атаку цалкам можа быць магчыма. І калі б, можа, там вось мы б яе ацэньвалі як не суперпаспяховую, але, як бачым у прыкладзе з Фінляндыяй, пэўна, у Крамлі расцэнілі гэта так, што класны досвед, класная спроба атакаваць Еўропу, вось паглядзелі, як у Беларусі працуе, нам на Польшу, на Літву, о, зараз давайте на Фінляндыю паўтарым. З улікам таго, што краіны Еўразвяза, якія мяжуюць з Беларусі, Расіяй, новых ужо асабліва не засталося. Таму так, на жаль, цалкам магчыма чакаць, што нешта такое і будзе паўтарацца. Ілля, з Лукашэнкам зразумела, а наколькі для Пуціна вось такі ход цяпер быў бы важны вось як элемент гэтай гібрыднай вайны супраць Захаду? Ну, смотрите, это, конечно, для него важно, потому что Путин, он, знаете, как такая обиженная вдова или обиженный муж, которому там долго сопротивлялась женщина какая-то, не давалась. Вот с Украиной ровно такая же история получилась, потому что сколько он пытался в Украину пойти, сколько он там убеждал людей, что нужно объединяться, сколько он там искал людей в Украине, там политиков каких-то, которые могут, собственно, повлиять на это объединение. Ничего у него не получилось. Вот Украина ушла от России, и он из-за этого пошел на нее войной. С Европой была точно такая же ситуация, сейчас она повторяется, потому что Путин любит повторять, что мы пытались там дружить с НАТО, мы пытались дружить с Европой. Вопрос, это вы когда пытались дружить? Когда Литвиненко отравили в шестом году? Или когда покушались на независимость Эстонии, например, когда были эти беспорядки с переносом бронзового солдата? Вот. А Путин каждый раз этим прикрывается, но проблема в том, что вот, знаете, в первый раз это похоже на трагедию, а второй на какой-то идиотизм, я перефразирую эту фразу. У меня такая же история была, когда вот сначала признали иноагентом меня, а потом признали иноагентом еще и наш телеграм-канал. Сначала как-то ты чешешь голову и такой думаешь: ну да, это серьезно какая-то проблема. А потом, когда второй раз с этим сталкиваешься, уже начинаешь задумываться, а там, ну, адекватные люди сидят или не очень. Российские власти же оправдываются тем, что эта ситуация с мигрантами, она на самом деле не ими инспирирована. Но у меня вопрос, потому что вот мы можем зайти в телеграм-каналы контрабандистов и вот этих самых людей, которые помогают мигрантам, и увидеть их рассказ о том, что им пограничники вручают велосипеды, например. Если эта ситуация инспирирована не российскими властями, то откуда вот этих людей берутся велосипеды, как они их получают? Гэта чаму яны раней такія злыя былі? Потому что іх веласіпеда не было. Во-первых, да, а во-вторых, ну, ведь в первый раз это была довольно трагедийная история, потому что мы помним, как на границе с Польшей использовали водометы, там некоторые люди пострадали. Сейчас пострадавших нет, потому что, ну, финские власти не используют водометы, но при этом сама ситуация довольно глупо выглядит вообще со всех сторон. Окей, допустим, власти российские ни при чем. Объясните тогда, уважаемый Дмитрий Сергеевич Песков, а как эти люди вообще попадают на территорию России? Без документов, без каких-то там необходимых денег. Вот как они оказываются на территории Российской Федерации? Дмитрий Песков об этом, естественно, ничего не скажет, потому что, ну, а что ему говорить? Потому что все довольно понятно. Резюмируя, конечно, эту ситуацию Путин всегда будет использовать, потому что что ему делать? Он будет мстить. Вот человек, который мстит постоянно. Он мстит Украине, он мстит Европе, Финляндии. Опять же, Песков говорит, вот Финляндия вступила в НАТО. Где камера? Дмитрий Сергеевич, А что случилось-то? А почему так вышло, что Финляндия вступила в НАТО? Может быть, потому что 24 февраля вы напали на территорию суверенной страны, которая вам ничем не угрожала? Так что все вот эти вот рассказы о том, что мы ни при чем, мы там никак не участвуем в этой всей истории, ну, это, как обычно, вот откровенное вранье Кремля. Я это вранье слышу последние, ну, лет 20 как минимум, но уж последние 5-7 лет оно звучит постоянно, поэтому все довольно очевидно, даже если просто вот войти в Телеграм и открыть эти чаты и посмотреть, что там пишут мигранты. Все понятно. А вот менавіта гэтая гісторыя з Фінляндыяй чаму Пуціна навучыла? То, што гэты працоўны метад, што варта яго прымяняць, пашыраць там. Слушайте, он такой человек, что его уже давно ничего не учит. Вот он идет вот как таран, да, вот у него есть определенная там позиция, которую он занимает все последние годы. И он уверен в собственной правоте. Ну, есть вот люди, например, Маргарита Симонян, да, глава Russia Today. А мы прекрасно знаем и по словам источников, и по словам там ее знакомых, она реально так верит. С Соловьевым, кстати, другая ситуация. Это абсолютно другой человек в кулуарах. Он милый, он там свободно с вами общается, там как-то жмет руки тихо, не орет вообще. То есть представить Соловьева, который не орет, сейчас довольно странно. Но в кулуарах так было всегда. А вот Путин и Симонян, они реально верят в то, что говорят. Так что эта ситуация его ничему не научит, и вот он как привык так делать, так и будет привыкать. В этом смысле и россияне, и соседи России сейчас находятся в заложниках у этой ситуации, потому что Путин никогда не поменяет свою позицию. Никогда. Алена, пытанне наступнага характару. Паглядзіце, калі ласка, на экран. Днямі ў сеціве з'явіўся вось такі фэйк. Па-вашаму, навошта увогуле такое распаўсюджваецца? Пасля доўгага перапынку ў працы памежны пункт пропуску Кузніца Беластоцкая будзе адкрыты з 1 лютага 24 года. Дыскусія на тэму адкрыцця была гарачай і скаардынаванай з усімі службамі. Міграцыйны крызіс завяршыўся, мігранты не могуць трапіць у Еўразвяз. Я адкажу на пытанне, але вось пару слоў пра тое, пра што распавядалі папярэднія спікеры. Я б яшчэ сказала, што і Лукашэнка, і Пуцін, яны не абавязкова чакаюць вынікаў ад іх стратэгіі менавіта заўтра. Яны ведаюць, што яны таксама могуць гуляць на больш доўгую перспектыву. Той прынцып з мігрантамі ўсё ж такі адцягвае фінансавыя рэсурсы Еўразвяза ад больш важных мэтаў. Напрыклад, чым больш грошай Еўразвяз будзе траціць на ўмацаванне мяжы з Беларуссю ці з Расіяй, чым больш грошай Еўразвяз вымушаны будзе даць якой-нибудь там Нігерыі ці Эфіопіі, каб яны забіралі назад мігрантаў, тым менш грошай у Еўразвяза будзе, напрыклад, на падтрымку Украіны ці на іншыя праекты, якія важныя для іх і якія Пуцін не хоча, каб Еўразвяз падтрымліваў. Гэта адзін аспект. А другі аспект — гэта тое, што 2024 год — гэта год вялікіх выбараў. У тым ліку агульнаеўрапейскіх выбараў, але таксама будуць выбары і ў некаторых краінах у Еўразвязе. І Пуціну важна, каб яго людзі выйгралі гэтыя выбары. Чым больш еўрапейцы баяцца мігрантаў, чым больш палярызацыя ў грамадстве, тым больш верагоднасць, што выбары будуць выйграваць правыя, ультраправыя і іншыя нацыяналістычныя групіроўкі. Напрыклад, якая-небудзь Марын Ле Пен з Францыі ці АФД з Германіі. А гэта ўсё вельмі выгадна Пуціну, таму што гэтыя партыі, гэтыя палітычныя лідары, яны кажуць, што а давайте паспрабуем зноў сябраваць з Пуціным, давайте забудзем пра вайну ва Ўкраіне і неяк дамовімся з Пуціным. Таму гэта ігра таксама на такую больш доўгую перспектыву. Алена, я б тут сказаў не толькі пра ультраправых, я б яшчэ сказаў і пра ультралевых, раз мы ўжо гэта падымаем, таму што там таксама хапае аматараў разумець Пуціна, давайте з ім дамаўляцца, тая ж самая гісторыя і выкарыстанне тых жа самых мігрантаў дакладна такім жа чынам, толькі ціск адбываецца ўжо з іншага боку. То бок вось яны з усіх бакоў спрабуюць ціснуць Гэта ж палітычны аспект. палярызацыя палітыкі, калі так будуць галасаваць за ультраправых, ультралевых. І гэта палярызуе грамадства, ультраправыя, ультралевыя разам, мякка кажучы, ім складана зрабіць нейкі кааліцыйны ўрад, палярызуе палітычныя сістэмы. Не забудьте, что Финляндия осложняет ситуацию тем, что там много русскоязычного населения сейчас, которое либо переехало в последние годы, либо до этого переехало. И они сейчас разлучены с родственниками. Вот они еще влияют на всю эту историю, на самом деле, очень сильно. Абсалютна згодна, кажу пра ультраправых, таму што яны зараз у больш выгаднай пазіцыі ў выбарах у Еўразвязе, ультралевыя не вельмі добра выйграюць выбары зараз. А ва ультраправых у шмат якіх краінах і ў выбарах у Еўрапарламент вельмі добрыя шансы. Менавіта таму я і кажу пра ультраправых, але ў прынцыпе гэтая ж логіка працуе і для ультралевых. І, канешне, розныя фейкі распаўсюджваюцца з рознымі мэтамі. Ну, па-першае, мэта ўсіх фейкаў, якія распаўсюджваюць расійскія акторы ці нават беларуская прапаганда, гэта ўсіх заблытаць, каб ніхто проста не разумеў, што насамрэч адбываецца, хто з кім дамовіўся. Гэта такая агульная мэта. А каб менавіта пра адкрыццё перахода, магчыма, ёсць і жаданне выклікаць яшчэ больш паніку на памежных пераходах, выклікаць яшчэ больш негатыўныя эмоцыі у дачыненні Польшы ці Літвы. Дарэчы, вось у абмеркаванні сітуацыі з чэргамі для пераходу польскіх ці літоўскіх граніц, я думаю, што беларуская прапаганда дзейнічала даволі уплывова, таму што шмат такія людзі, напрыклад, у чатах, у соцсетках, яны менавіта скардзіліся на дзеянні памежнікаў з літоўскага ці беларускага ці польскага боку, а не на беларускіх памежнікаў. Таму ёсць і такая мэта. А давайте-ка глянем, наколькі міграцыйнае пытанне зараз важнае для Европы, для краінаў Еўразвязу вось у іх унутранай палітыцы. Міграцыйны кашмар, у якім апынулася Польшча, дагэтуль не скончаны. Толькі ў навагоднюю ноч перайсці мяжу з Беларусі спрабавалі 53 прадстаўнікі трэціх краінаў. Ахову мяжы палякі па-майстэрску пераўтварылі ў частку ўласнага бренду. Гэтак уздымаюць прэстыж прафесіі. У хуткім часе плот і яго ахову ўзмоцняць. Сёлета Польшча плануе выдаткаваць амаль 41 мільярд долараў на ўласную абарону. Гэта 4,2% ВУП. Вайсковую тэхніку на межах з гэтак званым Прыднястроўем размяшчае Малдова. Перад прэзідэнцкімі выбарамі 2024 года краіну асабліва хістаюць гібрыдныя атакі Расеі. Нядаўна ў інтэрв'ю ў Financial Times прэзідэнтка Малдовы Мая Санду распавяла пра спробу вагнераўцаў пры жыцці Прыгожына зрынуць дэмакратычную ўладу. Цяпер малдаўскія спецслужбы знайшлі 20 мільёнаў еўраў, якія Расія падрыхтавала на палітычны пераварот. Калі расхістаць маленькую Малдову Крамлю пад сілу, то напасці на Фінляндыю — нешта надзвычайнае. Если Путин сделает неважно какую провокацию в Литве, в Латвии или в Эстонии, или в Финляндии, ну, это было бы совсем уже невероятно, потому что Финляндия, я думаю, это страна, которая очень хорошо подготовлена к таким действиям. Я думаю, и я имею в виду, что и после зимней войны они готовились к этому. Цяпер паміж Фінляндыяй і Расіяй закрытыя ўсе памежныя пераходы. Тое самае мае намер зрабіць і Эстонія, што таксама мяжуе з Расіяй. Крэмль не раз спрабаваў прасоўваць тут свой палітычны парадак дня. Паводле прыкладу Сербіі, дзе кіруе абсалютна прарасійская партыя. Ад гэтага цяпер краіна захісталася ад пратэстаў. Гібрыдная вайна, на жаль, цяпер тая ніша, у якой Расія яшчэ мае пралазы. Да таго ж у снежні Еўразвяз прыняў вельмі важны дакумент — пакт аб міграцыі і наданні прытулку. Асноўная яго ідэя ў тым, каб абавязаць краіны, якія не хочуць прымаць мігрантаў, выплочваць сродкі той краіне, якая на гэта пагодзіцца. Тут гаворка хутчэй вядзецца пра тых, хто прыбывае з афрыканскага кантыненту на поўдзень Еўропы. Супраць гэтай нормы выступае шэраг краінаў, у тым ліку Вугоршчына. Мы нікога не пусцім супраць нашай волі ні ў Брусэлі, ні яшчэ дзесьці. Нам не будуць казаць, каго нам пускаць у нашу краіну. Мы адмаўляемся несці за гэта адказнасць. Відавочна, што супярэчнасці ў Еўразвязе адносна гэтага пытання — той пункт, на які дакладна будзе ціснуць Крэмль, каб разбурыць любое адзінства ў Еўропе. Падобна на тое, што кампанія ў гэтым кірунку толькі пачынаецца, і саюзнікаў у ёй Маскве нават шукаць не трэба. Will you support Алена, як па-вашаму, ці зменіцца ў Польшчы зараз падыход да вось гэтага пытання нелегальнай міграцыі і наколькі гэта можа быць выкарыстана знешнімі актарамі? Я думаю, што не зменіцца, проста таму, што нават еўрапейскі мейнстрым зараз падтрымлівае ідэю, што трэба ўзмацняць межы, што трэба абмяжоўваць доступ людзей, якія не маюць дазвол уступіць на тэрыторыю Еўразвязу, каб спыняць іх на мяжы. Таму я не думаю, што новы польскі ўрад зменіць нешта ў нейкім іншым чынам. Хутчэй наадварот, я думаю, што будзе пасільвацца ахова мяжы, будуць прадпрымацца нейкія. нейкія новыя сродкі па кантролю мяжы, і Польша нават будзе дапамагаць іншым краінам, каб гэтыя межы ахоўвалі таксама і іншыя краіны. Вось я б тут нават звярнуў увагу на два моманта. Па-першае, сапраўды падыход да мігрантаў і так цяперака жорсткі. Мы бачым на такім дзіўным прыкладзе, як падыход да беларускіх мігрантаў, калі, напрыклад, цалкам беларускім палітычным уцекачам у той же Швецыі масава адмаўляюць у прытулку, і так неафіцыйна, а фактычна шведскія ўлады гэта і тлумачаць тым, што пасля вось міграцыйнага крызіса 15-16 гадоў, пасля масавых мігрантаў у Сырыі, так, ёсць як бы палітычны падыход не даваць асабліва прытулку. І ў выніку мы бачым хутчэй у гэты бок перагнутую палку, калі, ну, реально фактычна быццам адэкватная краіна Швецыя прымае рашэнні, за якія, ну, потым самім жа шведскім уладам, дыпламатам сорамна, яны самі за іх выбачаюцца, бо, ну, няма ніякіх рацыянальных аргументаў. Вось, Ілля, мы тут згадалі одну важную рэч пра саюзнікаў Крамля. Хто зараз Крамлю ў гэтых гібрыдных атаках будзе наўпростава дапамагаць? Таму што ёсць інфармацыя аб тым, што Турцыя зараз ужо рыхтуе нейкія схемы па гэтым. То, што Пуцін нібыта з Эрдаганам дамаўляецца. Хто яшчэ можа дапамагаць і якім чынам гэта можа адбывацца? Ну, смотрите, этот вопрос тесно связан вот с тем, что до этого обсуждали. Я пытался сказать, что Европа часто сама помогает Путину, к сожалению. Потому что упоминалась Польша. Так вот, в Польше находится компания до сих пор, которая, судя по таможенным базам, поставляет в Россию чипы санкционные, NVIDIA, Texas Instruments, например, которые используются, например, при производстве кинжалов и ланцетов. Это, ну, довольно серьезная история, и у меня мало сомнений в том, что, честно говоря, польские власти этого не знают. Если вы не знаете, не контролируете подобные фирмы, а это не одна фирма, этих фирм довольно много. Мы в прошлом году писали про латвийскую компанию, которая находится в Риге. Она называется Arta F. Эта компания сотрудничает с основным поставщиком Минобороны. Она, например, одевает российскую армию, то есть поставляет кнопки, молнии, там, пуговицы, другие аксессуары, так скажем. Это, кстати, тоже довольно интересно, потому что, когда Россия говорит о том, что вот она самодостаточная, там, ушла от санкций, избежала всего этого. Такое импортозамещение, кнопки на одежду надо. Нифига не работает, да. И когда Путин возмущается тем, что почему так подорожала «Лада», например, вот очень сильно подорожали автомобили российские, потому что они все почти сделаны из западных деталей и китайских деталей. Так вот, часто мне, к сожалению, так представляется, что Европа сама бьет по себе. И, кстати, к вопросу о пропаганде. Вот ведь по-прежнему в Европе работают многие пропагандистские медиа. Не просто работают, их корреспонденты официально находятся в центральных европейских городах. Во Франции, например, в Париже расположен корпункт Russia Today. Люди там работают, получают за это деньги, ходят на митинги, постоянно раздувают историю о том, что вот там разгоняют людей, сейчас во Франции революция случится. Вот у меня открыта страница газеты «Московский комсомолец Германия». МК «Германия» официально работает в Берлине. У них здесь есть адрес редакции. Вот один из главных текстов сейчас называется так: «Германия. Пустые полки в супермаркетах. Чем грозят протесты?» Вот их страница сейчас официально работает. Это медиа в Германии. Это к вопросу о том, как Европа помогает, не помогает Путину. И нафига ему Турция, если сама Европа вот бьет по себе конкретно, когда поставляет чипы, поставляет ну, продукты. Мы знаем, что, например, литовская компания поставляла в Россию пиво, пиво «Балтас», и его, насколько я понимаю, до сих пор можно свободно купить в «Пятерочке». Мы знаем, что поставляются в Россию вино. Окей, вино не санкционный товар, но тоже, согласитесь, довольно странная история, когда недружественная страна поставляет вам вино и там винные продукты. Не, ну, так, пиво, вино, ладно, но действительно вот этот момент обхода санкций, это, конечно, момент очень важный. Мы это видим на примере и санкций против белорусских бизнесов. Когда, да, одно дело, ты делаешь красивый политический жест, громкое заявление, а потом понимаешь, что как бы журналисты, расследователи показывают, как там через фирму прокладки все это обходят, а власти потом ничего с этим толком не делают. И, опять же, понятно, это же надо работать, это надо бороться, что-то делать, а там появляются интересы какого-то местного бизнеса, который с этими фирменными прокладками сотрудничает. Это уж сложнее. А, конечно, вот да, там, поэтому я и говорю, что вот такие популистские меры, там, мы забор построили, все, мы защитились. Или там мы вот ввели громкие санкции против там кошельков режима. Окей, класс, надо смотреть в детали. А это, конечно, сложнее, требует политической воли, но это-то и нужно, если мы хотим реального эффекта и реальной защиты от российских угроз. Но стоит отдать должное, например, властям Латвии, потому что они отреагировали на наше расследование, когда мы писали вот про эту компанию, которая одевает российскую армию, там было возбуждено уголовное дело. Там были проведены обыски в этой компании, и, насколько я понимаю, сейчас она не поставляет в Россию вот эти вот молнии и пуговицы. Вопрос, кстати, к Сергею Шойгу: а чем он будет одевать теперь, во что российский солдат Будут ходить будет без молнии, без пуговиц, Да, да. я Но посмотрел опять, на бесштанных российских солдат. Да, но опять же, логичный вопрос, а почему, собственно, в этих же странах там есть какие-то свои расследователи, собственно, какие-то силовики, почему, да, тогда, почему такими делами занимаются вот, там, белорусские, российские журналисты-расследователи, по сути, ну, добровольцы, а есть же как бы госорганы? Поэтому, да, всегда в таких вопросах безопасности хотелось бы, да, чтобы, собственно, так сказать, профильные соответствующие структуры качественно отрабатывали и не зря ели свой хлеб, а не только вот ждали, когда журналист-расследователь найдет все. Алена, скажыце, калі ласка, увогуле гэтае пытанне расійскага ціску, у тым ліку міграцыйнага, наколькі стаіць на парадку дня ў Брусэлі? І ці там увогуле в еўрапейскіх структурах в курсе то, што Расія супраць іх зараз вядзе гібрыдную вайну? Вось гэта абмяркоўваецца, вы гэта чуеце? Да, конечно, вельмі добра ў курсе. І вось, дарэчы, я б сказала, што гэты міграцыйны элемент менавіта з боку Расіі — гэта той, які хаця б можна неяк кантраляваць. Напрыклад, тое, што можна проста зачыніць мяжу з Расіяй, Фінляндыя так і зрабіла, даволі добра працуе, не настолькі ўжо і шмат мігрантаў патрапляе ў развяз тэрыторыі Расіі. Польшча, Літва зачынілі межы, таксама вельмі добра працуе. То бок, да, гэта прадстаўляе пагрозу, але з усіх тых пагроз і з усіх тых праблемаў, якія стварае Расія, магчыма, міграцыйны ціск менавіта з тэрыторыі Расіі — гэта з найбольш кантралюемых пагрозаў. Але вось калі вярнуцца да папярэдняга пытання, Пуціну нават не вельмі трэба саюзнікі. Напрыклад, Пуціну не трэба дамаўляцца з Эрдаганам. Дастаткова проста пачаць выдаваць візы людзям з Бангладэша, з краінаў Афрыкі, напісаць нейкія абвесткі, што вось добры міграцыйны шлях праз Расію, прыязджайце, калі ласка, падвязем да мяжы. І ў Пуціна будзе вельмі шмат жадаючых з усяго свету, каб выкарыстацца гэтымі шляхамі. Таму гэта адзін з найпрасцейшых і адзін з найбольш танных шляхоў для Пуціна выкарыстоўваць нейкі ціск. Канешне, у развязе зараз гэтая тэма міграцыі вельмі добра абмяркоўваецца, вельмі шмат абмяркоўваецца, але праблема ў тым, што краіны не могуць дамовіцца, што з імі, што з мігрантамі рабіць і як. І яшчэ большая праблема не на ўсходніх, а на паўднёвых межах развязу, тому што там людзі прыходзяць з тэрыторыі з Серадземнага мора, там яшчэ складаней кудысьці іх выпіхваць ці кудысьці іх вяртаць, і вось там гэтая праблема яшчэ больш абмяркоўваецца. Тут яшчэ варта запытацца вось пра што: якая роля ў гэтай гісторыі прызначана Лукашэнку і ці Расія дазволіць яму дзейнічаць в самаволку ў нейкую менавіта у такім гібрыдным ціску на захад? Таму што мы бачым, што Лукашэнка сваёй рыторыкай спрабуе паказаць, што гэта ён, маўляў, прымае такія рашэнні і ён, маўляў, за пэўныя рэчы несе адказнасць. І самае дзіўнае то, што ў ягонай галаве чамусьці гэта павялічвае ягоную суб'ектнасць в вачах захаду. Дык вось якая роля можа быць ягоная ў бліжэйшы час у гэтых схемах? Ну, конечно, так павялічвае яго суб'ектнасць, бо Лукашэнка ж не хоча, каб пра яго думалі, што ўсе рашэнні за яго прымае Пуцін, нават безадносна таго, што, мякка кажучы, так, это праўда, как бы надта перабольшванне, далёка не ўсе, зразумела. Але, конечно, Лукашэнку тут сваю суб'ектнасць хочацца прадэманстраваць нават у дрэнных рэчах, таму это і можа часам так парадаксальна выглядаць, што не, это не нехта робіць крызіс міграцыйны, это я тут дрэнны хлопчык, не прыкладайце на іншых адказнасць, гэта я вінаваты. Хочу в тюрьму. О. Ну так, для таму, што ў тюрьму-то яму за гэта дакладна не свеціць в Европу. Таму, канешне, Лукашэнка тут, б сказаў, трэба падзяляць: з аднаго боку, так, відавочна, што вось сама ідэя, а давайте-ка мы перад вайной з Украінай праверым як бы Еўропу на зуб, інспіруем такі міграцыйны крызіс, так, ці зацікаўлена ў Расія? Безумоўна. Разам з тым, сказаць, што Лукашэнку увогуле это было неяк яму насуперак ягоным інтарэсам, просто вось Пуцін яго прымусіў, ён быў вымушаны, ну, мякка кажучы, не. Гэта цалкам укладалася і ў антыпольскую палітыку Лукашэнкі, у ягоныя асабістыя крыўды, ягоныя так жаданне таксама на Еўропу паціснуць, безадносна нават якія там інтарэсы Расіі. У гэтым сэнсе так, як заўсёды это бывае у добрых бізнес-партнёраў, інтарэсы тут Лукашэнкі, Пуціна цалкам супадалі. І я б сказаў, што можа вось інспіраваць нейкі новы вось крызіс, такі, як у самыя гарачыя дні, калі вось гэтыя вадамёты выкарыстоўвалі палякі. Пэўна, можа, Лукашэнка, можа, і не будзе без там нейкай там не тое што дазволы, але прынамсі каардынацыі з Крамлём. А вось просто так выдаваць нейкія там візы любым грамадзянам краінаў, якія реально шукаюць вось такія шляхі ў Европу, і просто вось там павялічваць колькасць атакаў ці на Польшу, ці на Літву. Так, Лукашэнка не просто можа, а я б сказаў, мы бачым, што ён гэта робіць, бо ёсць выдатная вось статыстыка, якую спадар Геннадзь Коршунаў адсочвае, таго, як мяняліся міграцыйныя патокі ў бок Польшы, Літвы, Латвіі. І так, это цалкам карэлюе менавіта з тым, як складаюцца адносіны Менска і гэтых краінаў, а не Масквы. То бок там былі дакладныя карэляцыі, куды што, які ціск павялічваецца. Таму ў гэтым сэнсе, безумоўна, Лукашэнка можа вось гэты нейкі плыні перанакіроўваць. Беларускія сілавікі, мы бачым, так, цалкам несуць адказнасць за тое, якія мігранты на якую мяжу трапляюць. І ў гэтым сэнсе сапраўды можна тут менавіта ад яго крокаў чакаць. Калі вярнуцца яшчэ да саюзнікаў Пуціна. Ілля, скажыце, як увогуле Расія прасоўвае свае інтарэсы в Европе, якія інструменты лабізма прымяняюцца і што гэта за людзі ці арганізацыі, якія гэтым займаюцца? Ну, организации, в принципе, вполне известны. Они уж, по-моему, назывались сегодня, и страны назывались. Но в Германии, например, партия «Альтернатива для Германии». Это самая известная лоббистская партия Путина. Например, в этой партии работает человек, точнее, состоит человек, которого зовут Гуннар Бек. Он еще и при этом депутат Европарламента. Во Франции есть партия Ле Пен, напомните, как она называется, Национальный фронт, да, Национальный фронт называется. Ну вот там стоит, например, политик, которого зовут Тьерри Мариани. Все эти люди, они известны тем, что, например, ездили в Крым оккупированный и следили, якобы следили за голосованием. При этом проблема для России заключалась в том, что, как и любой европейский политик, они обязаны публиковать свои декларации, обязаны публиковать отчеты о поездках. И на сайте Европарламента были опубликованы вот эти самые отчеты, из которых было видно, что их поездки финансировала Государственная Дума Российской Федерации. И там было написано там: от Вячеслава Володина, там, Гуннар Беку, приглашаем вас наблюдать, тра-та-та-та-та-та, поселим в одной гостинице, там, замечательной. Можно было, кстати, там была интересная история с тем, что они жили прям в соседних номерах, то есть Госдума прям скупила несколько номеров на одном этаже и вот поселила в Рэдисоне, в самом центре Москвы, вот этих политиков. Вот, и, кстати, они платят взаимностью, потому что в том году было голосование в Европарламенте о признании России государством-террористом. Вот такие люди, как Мариани, как Гуннар Бек, как еще там несколько известных депутатов Европарламента, там из Словакии, из той же Франции, они голосовали против этого. После чего на их дверях появились соответствующие надписи, что вот здесь работает человек, который поддерживает государство-террориста. А сейчас, я так понимаю, все осложнилось, потому что, во-первых, ну, ездить в страну уже они не поедут. Хотя, интересно, посмотрим, на самом деле, на выборах в этом году, да, так называемых выборах Владимира Путина, приедут ли они. У меня есть, честно говоря, большие сомнения, потому что вот до этого проводились голосования, да, там по присоединению этих четырех регионов, их не было на вот этих вот псевдовыборах. Вот, поэтому будем смотреть, но в принципе, сейчас осложнилась ситуация с политиками. А вот другое дело со шпионами, потому что работа с вербовкой шпионов в странах Европы, она усилилась. И если раньше, например, этим занимались, ну, члены посольств, там, работники тех же самых госмедиа, Russia Today, вот этих вот, которые по-прежнему есть в Европе, напомню я, сейчас спецслужбы этим занимаются просто через мессенджеры. Вот они пытаются найти жителей Европы, которые под соусом «а можете поработать журналистом, да, подснять там такие-то, такие-то объекты», начинают вербовку вот этих вот самых людей. При этом человек сначала может не понимать, чего от него хотят. Мы знаем несколько таких историй, что ему стали написывать: «Можете там рассказать о том, что у вас в стране происходит». Эта ситуация потом раскручивается, его натурально уже начинают вербовать как шпиона. То есть опять же мы видим, что санкции-то работают на самом деле. Что бы Медведев не говорил, там, Песков, все вот эти вот санкции, они работают, и им закрывают лазейки и дорожки в Европу. Но по-прежнему остается довольно много путей. Окей, вы изъяли там этого несчастного Мариани или там Гуннарбека, которому уже за 50 лет, им на пенсию давно пора. Но у вас остались довольно много молодых политиков и те же самые обычные люди, которых вы вербуете. Вот тут пока каналы не закрыты, и, честно говоря, как закрыть эту лазейку, ну, я не понимаю, потому что, ну, заблокировать мессенджеры все в Европе. Европе. Это было бы Не, довольно ну, странно. понятно, что Россия будет вербовать шпионов. Вражеские страны всегда вербуют шпионов. Но, опять же, нормально работает для контрразведки. Ну да, надо одни мессенджеры запрещать. Да. Германия работает, кстати, в том же году там же задержали одного из шпионов, и вот, насколько я помню, в декабре начался над ним суд. Ну, Да, так вот, я знаю, посмотрим, недавно, как например, в Польше задержали тоже, которые в Польшу, Беларусь кто-то вроде обвиняют в шпионаже. Ну вот, надо работать, нормальная работа. Алена, нас таксама сёлета чакаюць выбары ў Еўрапарламент. Наколькі на гэтым фоне актывізуецца Крэмль і ці рыхтуецца да гэтага Еўразвяз? Крэмль абсалютна актывізаваны і в такім в предвкушении выбараў. Ужо ўзгадвалі і АФД, і Марі Ле Пен. І вось гэтыя кантакты, я думаю, вельмі добра зараз распрацоўваюцца Крамлём. Асабліва вельмі добра сябе адчувае зараз Ле Пен перад выбарамі. Яе партыя даволі добра вызірае у розных рэйтынгах, таму, канешне, будзе вельмі вялікая кампанія расійскага ўплыва. Але, канешне, расейцы таксама вучацца. Абмежавалі некаторыя шляхі прапаганды Расіі ў Еўразвязе, але ўсё роўна ёсць розныя метады, якія часам вызіраюць даволі легальна. Напрыклад, у шмат якіх краінах зараз прасоўваецца гэты наратыў, што, ну, вось проста час скончыць вайну ва Ўкраіне і, дарэчы, мы ўвогуле клапацімся пра саміх украінцаў, каб іх там не забівалі, таму давайте пахутчэй скончым вайну. І, канешне, Пуцін, пуцінская прапаганда, пуцінскія рэсурсы будуць падтрымліваць усіх, хто гэтыя наратывы захоча падтрымліваць і прасоўваць. Таму еўрапарламенцкія выбары могуць быць вельмі ўплывовымі і для прыняцця еўрапейскіх рашэнняў па Расіі. Дарэчы, гэта ж не проста толькі Еўрапарламент. Пасля гэтых выбараў будзе таксама вырашацца новы састаў Еўракамісіі, новыя лідары усяго Еўразвязу. Таму вельмі шмат чаго можа памяняцца. Дарэчы, вельмі цікава, што ў другой палове 2024 будзе Венгрыя кіраваць прадсядніцтвам Еўразвяза і зусім іншых нагодаў, таму што Шарль Мішель вырашыў, што ён будзе балатавацца ў Еўрапарламент. Можа так атрымацца, што Віктор Орбан будзе председателем усіх паседжанняў Еўразвязу на ўзроўні Савета Еўразвязу, і таму вельмі шмат такія рашэнні будуць залежаць яшчэ больш ад Віктора Орбана, што, канешне, можа не радаваць Пуціна. Ілля, якія на гэтым фоне захады можа прыняць Захад дзеля таго, каб абмежаваць уплыў Расіі і Менску в Европе? Может быть, гэта нейкія санкцыі ці ўвогуле што гэта можа такое быць? Я думаю, что это должны быть санкции не то, что против России, а вот против тех, кто помогает ей. Потому что, ну, что-то происходит, например, с Индией, которая поставляет в Россию те же самые чипы, те же самые, ну, комплектующие для оружия. Ничего не происходит с ним. С Ираном что-то происходит, которые свои дроны поставляют в Россию. Ничего не происходит. Альбо з Германіяй, которая праз Індыю набывае расійскую нафту. Кроме того, Германия по-прежнему поставляет в Россию станки военные, на которых изготавливается ровно то же самое оружие. Вот кто-то говорит об этом, кто-то требует что-то ввести для Германии. Вот мне кажется, нужно сосредоточиться на этом. Не просто на введении санкций, а на конкретной реакции вот против конкретных агрессоров. Ну, потому что я считаю, что люди, которые помогают Путину в войне против Украины, они ровно такие же агрессоры. Чем вы отличаетесь-то? Вот чем Индия, которая поставляет, допустим, ну, те же самые чипы Xperia, или, да я не знаю, ну даже двигатели для российских автомобилей, потому что есть санкции, они должны соблюдаться. Индия поставляет эти товары в обход санкций, соответственно, против нее должны вводиться какие-то ограничения. Этого не происходит. И вот это меня, честно говоря, больше всего удивляет, потому что, окей, допустим, забыли про то, что, ну, условный там Томас Хендрик Ильвес, президент Эстонии, никак не противодействовал Северному потоку, зато сейчас требует всех россиян изгнать на основании того, что там какой-то пьяный придурок где-то что-то, какую-то драку устроил. Ладно, допустим. Но что вы будете делать реально с теми же самыми странами Запада, Европы, которые по-прежнему покупают газ у Российской Федерации? И, насколько я видел данные «Газпрома», по-моему, там даже выросли цифры в прошлом году. Да, но понимаешь, это ж сложнее. Одно дело вот репрессировать там тех, у кого нет сильно права голоса, да, там, российских мигрантов в Эстонии, или вот мигрантов Отбирать автомобили, мы знаем, да. Или мигрантов из Ближнего Востока там заборствовать. Это легко, они ничего тебе в ответ не сделают. А, конечно, да, бороться с теми, кто бизнесами большими, которые заинтересованы делать свою коммерцию, обходить санкции. Со странами большими, как там Индия, Китай. Но это, конечно, сложнее. Ребят, ну давайте реалистично немного. А что, Евросоюз откажется торговать сейчас с Индией, с Китаем и со всем светом? Это реалистично? Не, как это произойдет? Не, тут, мне здаецца, тут якраз таки Сложно, это сложно, правда? Не, тут ёсць, мне здаецца, вельмі просты інструмент ціску. Паколькі, окей, мне здаецца, Еўразвяз, канешне, без кітайскіх мікрасхем, ну, будзе цяжка. Да, упадзе эканамічны рост, там будуць пэўныя праблемы. А вот Кітай без еўрапейскіх грошай сможа сабе гэтыя мікрасхемы в прамым сэнсе слова на хлеб намазваць. І давайте Таму што імпартуюць яны в першую чаргу прадукты харчавання. То бок і, ну, гэта будзе зусім не метафора. І мне здаецца, ну, то бок, калі з гэтымі ребятамі размаўляюць ультыматыўна, то тады ёсць разуменне. Дарэчы, быў эпізодзік, калі на пачатку вот паўнамасштабнай агрэсіі Расіі супраць Украіны Борыс Джонсон прылецеў в Індыю і адмыслова зрабіў ім ататайку і сказаў, што, ребят, вы, я тут пачуў, што вы спрабуеце санкцыі абыходзіць, а вот не трэба так рабіць. І раптам все прыціхла. Але пасля Борыс Джонсон цяпер адправіўся са сваёй пасады, і мы даведваемся, што наши нямецкія партнёры, так бы мовіць, праз Індыю закупаюць расійскую нафту. Ну вот таксама пытанне. И плюс не будем забывать, что я согласен всегда с теми людьми, которые говорят, что на Украине Путин не остановится никогда. Он вот Балтию вообще не считает за регион. Сколько раз Путин съездил за все свое президентство, за все эти 23 года в Латвию, Литву и Эстонию? Ноль. Ноль раз он был вот в каждой из этих стран, потому что он не считает их странами. Поэтому если что-то в Украине получится у него, он не остановится. Он реально, ну, придет вот в Литву, он придет в Латвию, потому что он считает, что эти земли реально российские. Поэтому это, опять же, ну, в интересах Европы помогать Украине и вводить санкции против тех, кто помогает Российской Федерации их обходить. Дарэчы, ёсць даволі простае рашэнне, якое можа адказаць на шматлікія пытанні, і не ўсе краіны ў Еўразвязе яго выкарыстоўваюць. Гэта значна павялічыць бюджэты на абарону. А праблема ўкраіны зараз не толькі ў тым, што ў Расіі ёсць мікрачыпы, каб вырабляць свае ракеты, а праблема ў тым, што ва Ўкраіны няма сваіх ні ракет зараз, ні артылерыйскіх снарадаў, проста таму, што Еўразвяз проста не можа іх вырабіць. Няма ні прамысловай здольнасці і, самае важнае, няма гарантаваных грошай, каб гэтыя здольнасці прамысловыя павялічваць. Таму, канешне, я нават не супраць, калі набываюць нафту дзе-небудзь там праз Індыю, але калі гэтыя грошы потым інвестуюць у штосьці карыснае для абароны Еўропы. Ну так, а потым это натыкаецца на нейкія вось бюракратычныя складанасці. Літаральна нядаўна я глядзеў гісторыю, як нямецкі абаронны канцэрн, які вырабляе акурат ракеты для Украіны, яму трэба пашырыць сваю прамысловасць, ну, пабудаваць цехі, каб ракет больш вырабляць. А яны не змаглі вось дамовіцца, ім мясцовы савет горада перашкаджае, бо, значыць, яны павялічаць ахоўную тэрыторыю вакруг сваёй фабрыкі, а гэта неяк там перашкодзіць, значыцца, ландшафту ў гэтым горадзе. Як бы пры ўсёй павазе да мясцовых уладаў, да вось такой лакальнай дэмакратыі, але так трэба разумець, што калі у пытаннях вайны вось сутыкацца з такімі, ну, реально вельмі бюракратычнымі, вельмі лакальнымі перашкодамі, з-за гэтага не мець магчымасці годна адказаць і наўпрост паставіць Украіне зброю, пра якую нават прыняты ўжо палітычныя складаныя рашэнні, просто вось за мясцовых уладаў некага нямецкага горада. Ну, реально, у такіх сітуацыях не атрымаецца хуткі і моцны адказ Пуціну даваць. Так, трэба знаходзіць шляхі, каб хутчэй і мацней Еўропа рэагавала. І так, часам это просто паставіць той же вось абяцаны там мільён снарадаў, які прызнаюць еўрапейскія ўлады, што паабяцалі, не можам зараз паставіць. І так, таму это зноў-такі вельмі канкрэтныя пытанні, і зноў-такі так ціснуць неяк там, знаходзіць шляхі, як вось і мясцовую ўладу ў Германіі добра захаваць дэмакратыю і пры гэтым хутка пашыраць прамысловасць. Так, гэта складаней, бо гэта пытанне двухбаковае. А так просто будаваць плот, канешне, значна прасцей. Давайте, можа, закранем яшчэ одно важное пытанне: як гэтае супрацьстаянне Крамля і Захаду можа адбіцца на простых беларусах. Глядзіце, гібрыдна атакуе Захад, Еўразвяз, Пуцін і Лукашенко, а мяжу могуць закрыць для простых беларусаў. Што вы пра гэта думаеце? Адна справа зачыніць там пераходы, іншая справа пабудаваць, напрыклад, плот, як зрабіла гэта Польшча на сваёй мяжы. І просто што гэта зразумела, што у краіны Еўразвязу не патрапіць ты ж іракцы там, еменцы і гэтак далей, але не змогуць патрапіць тыя ж беларусы, якія, напрыклад, як я, ну, не атрымаўшы візы, не змаглі легальна ўехаць са страны. Вось. Таму пытанне ў гэтым больш, а тым больш як рэпрэсіі ўсё жорстчэ і уцекачоў ўсё больш і больш. Таму гэта адлюстроўвацца будзе адназначна, пытанне толькі, у якіх маштабах. Вядома, это можа адбіцца на беларусах звычайных, і мне падаецца, што Лукашэнка нават і спрабуе того дамагчыся, бо яму і будзе карысна, калі не будуць з ягонага заслону, з этого саўка з'язджаць людзі ў свабодны свет, не будуць параўноўваць сваю краіну, умоўна кажучы, з Еўропы матэрыковай, астатняй, що заставалася за той мяжой. Таму, вядома, ён того і дамагаецца, каб все закрыліся і гэты заслон нарэшце зачыніўся, як его там старыя добрыя часы. І вось што мне таксама вельмі вось напружвае, абурае, што еўрапейскія дзяржавы таксама вось памежныя, яны падыгрываюць нават ему в этом кантэксце. Вось гэтыя недаўнішнія заявы кшталту пятую калону вось спрабуюць беларусы арганізаваць. Ну, гэта, конечно, гучыць жудасна, это некая калабарацыя, яны кажуць менавіта вось тое ж самае і з таго, і з іншага боку. Канешне, мне здаецца, що падыход да беларусаў тых, що тут у міграцыі, ну, дакладна трэба змяняць і з еўрапейскага боку. І як тут таксама вось выказваліся, прасцей усіх агулам вось закінуць, што это акупанты, акупанты, забойцы і пасобнікі. Але, ну, трэба ж шчыра прызнаць, што куды складаней светаўладкаваныя, асабліва вось пытанне беларускім. Просто если виноваты все, тогда не виноват никто. Это же обычная история. Если вы всех считаете там оккупантами или всех преступниками, ну, а кто тогда виноват? Кто эти люди, которые в Буче совершали? Это учительница, что ли, из там Нижнего Тагила? Ну, нет же, конечно. Мне здаецца, што еўрапейцы вельмі добра размяжоўваюць. Безумоўна, недапушчальны такія заявы пра пятую калону, і гэта сапраўды калабарацыя. Але назіраючы за тым, як сёння польская паліцыя затрымала шпігунку КДБшную у Беластоку, нельга казаць, што гэта клопат на пустым месцы. І я хочу сказаць, што ўмацаванне мяжы на тых беларусах, якія бягуць ад палітычнага пераследу, ну, не будзе з'яўляцца вялікай шкодай, таму што еўрапейцы вельмі добра размяжоўваюць мігрантаў, якімі рэжым Лукашэнкі бамбардуе мяжу, і тых беларусаў, якія бягуць ад пераследу рэжыму Лукашэнкі. Магу это сказаць з асабістага досведу. Мяне вельмі ўзрадавала навіна, калі я пачытаў пра тое, што Еўразвяз пачаў казаць аб стварэнні нейкіх узброеных сіл сваіх уласных. І сапраўды гэта патрэбна. І сёння такі час, што у дэмакратычным свеце таксама патрэбны нейкія жорсткія, цвёрдыя і моцныя рашэнні. Таму што супрацьстаяць дыктатуры толькі дэмакратыяй, паседжаннямі, заклапочанасцямі, но это не лепшы шлях. Это можа прывесці да таго, што на пэўны час адбудзецца тое, што адбывалася ў свеце у 30-х годах 20 стагоддзя, калі мы памятаем, шмат у якіх краінах прыйшлі дыктатары да ўлады і кіравалі гэтымі краінамі, пакуль не здарылася Другая сусветная вайна. Ілля, дзе, па-вашаму, знаходзіцца мяжа, да, вось у гэтых гібрыдных дзеяннях Пуціна? То бок ці ёсць нейкі такі момант, калі гэтая гібрыдная агрэсія ўжо перарасце в сапраўдную? Как говорит Путин, наши границы нигде не заканчиваются. Вот все по-прежнему, слушайте, есть в странах Европы шпионы. Спокойно они сидят. Вот те люди, которые мне в Инстаграм пишут: «Мы знаем, где ты находишься, мы тебе скворечник разобьем». И они не имеют в виду, что у меня там что-то с птицами, какие-то проблемы, да, они конкретно вот имеют и знают прекрасно, где я живу. Но это что? Это показывает, что по-прежнему сильна история с Путиным, с его шпионами, с его этой гибридной войной. Он по-прежнему ее ведет. И по-прежнему продолжается вот эта агрессия. Да, она не, он никогда не пойдет на вот, знаете, Путин такой человек, который Прямо никогда ничего не будет делать. Он не будет прям вот совсем идти войной там с НАТО, нападать на Британию. Поэтому вот все вот эти вот пьяные высказывания о Медведеве в Телеграме, да, их можно забыть, потому что Медведев очень мстительный человек, и он мстит просто и обижен на страны Запада. И никогда этого не воплотится в жизнь. Ну, не будет Россия прямо выпускать ракеты по США или Британии, потому что, естественно, там обратно по Кремлю прилетит так, что ничего там не останется. И Кремль это прекрасно знает. У меня, кстати, вообще есть большие сомнения в том, что вся эта ядерная история, она работает. Возможно, это как, знаете, с армией российской, где все было так разворовано, что они ни Киев не смогли взять за 3 дня, ничего не сделали. Точно так же с этой кнопкой ядерной, которую вообще могли распилить, украсть, и она просто в принципе не находится. Ну, пропить, например, да. Ну, Медведев яркий пример, который мог пропить эту ядерную кнопку, в принципе. Вот тут просто вельмі цікавы момант, мы таму што кажам пра мэты гэтай агрэсіі, і вось асабліва на фоне гэтага году мне просто складваецца ўражанне, што задачай з'яўляецца максімальна пасеяць паніку, пасеяць разлад в краінах Еўразвязу, то бок увогуле стварыць там такі кіруемы хаос, а можа быць, і не кіруемы, навошта. І на гэтым фоне ва Ўкраіне правесці нейкую вельмі буйную эскалацыю, напрыклад, выкарыстаць неканвенцыянальную зброю, хімічную альбо ўвогуле атамную. І каб на фоне гэтага ўнутранага разладу на Захадзе не было людзей і не было палітычнай волі на нейкую сіметрычную рэакцыю. Як думаеце, наколькі гэта магчыма? Ну, увогуле для Пуціна, як і для Лукашэнкі і іншых дыктатараў, чым больш палітычнага разлада, хаоса у краінах Захада, тым, конечно, для іх лепей, бо калі краіны Захада моцныя, маюць паслядоўную палітыку, так яны могуць прымаць больш хуткія, больш эфектыўныя рашэнні. Канешне, калі адзінства няма, калі разлад і свой унутраны палітычны крызіс, любых рашэнняй складаць тут чакаецца значна складаней. І ў гэтым сэнсе, канешне, Пуцін зацікаўлены, каб у Еўразвязе было больш такіх краін, як Угоршчына, каб такія партыі, як там АФД ці фронт Ле Пен, каб яны перамагалі на выбарах. Нават безадносна таго, што, можа, яны не будуць праводзіць цалкам там прапуцінскую палітыку, бо то ж адна справа браць у Пуціна грошы, а іншая справа рэальна прадстаўляць ягоныя інтарэсы. Але просто любы такія кантраверсіі і хаос, так, Пуціну это выгадна, і нават безадносна любых канкрэтных планаў ва Ўкраіне, просто само па сабе гэта тое, што і Пуціну, і Лукашэнку было б зручней. Ах, понимаете, в чем проблема? Вот мы сейчас все с вами здесь обсуждаем эту историю с точки зрения, ну, нормальных людей. У нас, в принципе, более-менее адекватный мозг, да, мы как-то, ну, ведем себя нормально, мы не кидаемся там стаканами, не бегаем полуголые там по студии и не Ну, пытаемся. Не российское ток-шоу, конечно. Да. К сожалению, вот я как журналист, который работает в русскоязычном российском проекте, вынужден посматривать все эти ток-шоу и испытываю в этот момент, да, немножко у меня глаз начинает дергаться. Вот, мы все это обсуждаем с точки зрения нормальных людей. А Дмитрия Медведева, например, очень сложно назвать нормальным человеком. Это человек неадекватный, который вот разбрасывается всякими погаными словами в Телеграме. Владимир Путин тоже, к сожалению, не очень адекватный человек, как и его окружение. Ну, а Николай Патрушев, да, или Евгений Луков, как его скрывают в госбазах, вот он нормальный человек? У меня большие сомнения. Вообще, в принципе, может быть ли нормальным человеком тот человек, который 24 года назад про историю с рязанским сахаром, да, всю вот эту вот рассказывал, что когда там нашли мешки с гексогеном, и первый анализ выявил, что там гексоген находится, он потом сказал, что это учение, там был сахар. Является ли адекватным Михаил Ковальчук, который постоянно впаривает Путину про теории заговора, про пришельцев с планеты Нибиру и прочее? Ну, натурально вот такие вот теории вкладывают в мозг Владимира Путина. И кладут ему на стол бумажки, в которых написана откровенная ложь. Мы же знаем, что, да, ему клали отчеты о том, что он придет в Украину, и там его люди с цветами будут встречать. Это не выдумка какая-то, реально так и было, ну, на самом деле. Поэтому залезать в мозг этих людей давайте попробуем. Просто предскажем, я думаю, что нет. Я думаю, что они не используют ядерное оружие, во-первых, потому что есть эксцесс исполнителя, так называемый. И я надеюсь, что он в этом случае сработает. Он, кстати, работает на довольно низовом уровне. Вот когда проводятся уроки разговора о важном, да, довольно известные пропагандистские уроки, где детям впаривают всю эту военную фигню. Мы знаем очень много случаев, когда учителя саботируют эти уроки, говоря детям: занимайтесь чем хотите, мы не будем вот вам это все вешать лапшу эту на уши. Поэтому я надеюсь, что если вдруг у 71 однолетнего, да, 71 год ему, диктатора сейчас окончательно съедет крыша, то, ну, будут те самые исполнители, которые откажутся нажимать на кнопку, потому что не Путин же нажимает на кнопку. Есть несколько людей вокруг него, у которых вот есть все эти ядерные чемоданчики. Вот они откажутся это делать. У меня, ну, только на это надежда, не на здравомыслие российского президента совсем. Алена, а як вы думаеце? А мне, наоборот, кажется, что Путину вообще сейчас использовать тактическое ядерное оружие или что-то другое не надо. Путин себя довольно комфортно чувствует. На Украине его все устраивает. У украинцев, возможно, если не увеличатся поставки из Евросоюза, из США, возможно, скоро закончатся вообще снаряды, оборудование. С людьми тоже не все так просто. Поэтому на самом деле Путину особо не надо предпринимать каких-то радикальных шагов. Скорее всего, даже наоборот. Путин думал, что вот да, мы сейчас будем сеять хаос, и, кстати, хаос он сеял последние лет 10-20, так это точно, и он думал, что я сейчас нападу на Украину, хаос будет абсолютно везде, никто не сможет реагировать, а произошло совершенно обратное. И мне кажется, что если Путин действительно захочет использовать ядерное оружие, это приведет к обратному эффекту, которого он хочет достигнуть. Потому что и в НАТО, и у европейцев, и у американцев есть сценарии, что делать, если будет использовано ядерное оружие. Они знают, как на это реагировать. Поэтому реакция будет довольно однозначная. Гораздо менее понимания и какого-то единения существует по поводу того, как продолжать полномасштабную поддержку Украины, где найти деньги на новое оборудование, где найти деньги на финансирование, как договориться со всеми возможными партиями и Европы, и в США. То есть, по-моему, для Путина вот этот сценарий гораздо более комфортный сейчас, чем предпринимать что-то новое, что непонятно к чему приведет. І вось тут мы вымушаны скончыць нашу дыскусію. Давайте падзякуем нашым спікерам. Ведаеце, гэта, здаецца, як у школе. І не проста, канешне, і складана, але агрэсарам трэба адказваць так, каб ім больш ужо ніколі нападаць не захацелася. Вы глядзелі ток-шоу «План Б». З вамі быў Зміцер Міцкевіч. Трымайцеся.